Прывітанне! Мяне завуць Ваня, і сёння я сам пагляджу і вам пакажу горад Нара. «21 лютага міжнародны дзень роднай мовы. Таму я вырашыў запісаць гэтае відэа на сваёй роднай беларускай мове, на жаль, на якой зусім не размаўляю. Таму, напэўна, буду памыляцца. Беларусы, не прыдзірайцеся. А не беларусы, уключайце рускія субтытры. Пагналі! Нара – административный центр префектуры Нара. Один из самых знаёмых и популярных городов Японии. Усе турысты адразу ідуць у гарадскі парк Нара, бо там гуляюць свяшчэнныя алені. І вось тут дазвольце мне крыху пабурчаць, бо крыўдна за горад. Добра там замежнікі, двоечнікі неадукаваныя, але ж і самі японцы ў першую чаргу успрымаюць Нару як горад аленяў. А Нара, між тым, былая сталіца Японіі. Так, у гэтым статусе горад прабыў менш за 100 гадоў, але ж засталося шмат помнікаў гісторыі і культуры. Вельмі шмат цікавых гістарычных мест, але ўсе бегаюць за аленямі. Ці, наадварот, убягаюць ад іх. Карацей, зрабілі са старажытнай сталіцы якісьці зоапарк. Все, побурчаў і хопіць. Хочаце паглядзець на аленей? Зірніце ў люстэрка. Жартую. Вось вам алені. Ёсць легенда, што бог грому і мячоў прыбыў сюды для аховы новай сталіцы на белым алене. Таму ўсе алені горада Нара таксама свяшчэнныя. Але калі і як яны тут з'явіліся, дакладна невядома. Можа, іх людзі спецыяльна тут разводзілі, а можа, самі алені спусціліся з гор, адчуўшы да сябе лаяльнасць, бо іх заўсёды тут падкормлівалі, а за забойства аленя пагражала смяротнае пакаранне. У статусе божаства алені прабылі аж да канца Другой сусветнай вайны. Зараз яны нацыянальны набытак і ахоўваюцца дзяржавай. Ой, на сапраўдную справе гопнікі кажуць, што калі яны пытаюць корм, яны кланяюцца. Мабыць, і кланяцца, але ж рокеры таксама так робяць, гэта нічога не значыць. Ён мяне пытае сэмбе. Сэмбе – гэта вось такі корм спецыяльны для аленяў. Ён каштуе 200 йен. Всё, апошні даю сваім дзеткам. Все, маленький, больше нема. Выбачай. Поважать. Не поважать, Ванька, ты же робишь. Ну-ка кланяться. Нічого нема. Чей бежче. Все, опошний. Клубник. Так, хто тут самый старейший? Ай.
Не кусай!この人たちちょっと。ジャンプした。З'їв Юркіну машинку. Безумоўна, алені гэта візітная картка нары. І гэта добра для горада. Гэта турысты, а значыць грошы. Але зараз турыстаў амаль няма, аленяў ніхто не падкормлівае, і ім даводзіцца есці больш травы і нават кару маладых дрэў. Плюс папуляцыя моцна ўзрастае. Горад пакуль гэта ўсё ігнаруе, але неўзабаве прадказваюць сур'ёзныя праблемы. Все, хопіць аленяў, яны ўсё роўна яшчэ будуць у кадр пападаць. У нары засталося шмат гістарычных помнікаў. У першую чаргу гэта храмы. Вось на іх давайце і звернем увагу. Туда ідзі. Будысцкі храм 8 стагоддзя. Адзін з самых вялікіх драўляных будынкаў у свеце. Аб'ект сусветнай спадчыны ЮНЕСКА. Гэта яшчэ не храм, а толькі ўваход на яго тэрыторыю. А вось гэта ўжо храм. У яго будаўніцтве прынялі ўдзел больш за 2 мільёны чалавек. Было некалькі рэканструкцый пасля землятрусаў і пажараў, і сучасны выгляд храм набыў у пачатку 18 стагоддзя. Вядомы тым, што ў ім знаходзіцца самы вялікі, ці то ў свеце, ці то ў Японіі, я тут не зусім зразумеў, бронзавы Буда. Вышыня 15 метраў, вага 500 тонн. Для стварэння статуі была выкарыстана амаль уся бронза, якая выраблялася ў краіне. Гэта Кофукудзі. Таксама старажытны будысцкі храм, таксама аб'ект сусветнай спадчыны ЮНЕСКА. На самой справе ён быў заснаваны ў горадзе Кіёта, але ў 710 годзе быў перанесены сюды у горад Нара. У склад комплексу уваходзіць некалькі залаў і некалькі пагад. Сярод будысцкіх храмаў, якія ўваходзяць у спіс ЮНЕСКА, таксама Тошёдайдзі, Гангодзі і Якусідзі. Вельмі прыгожы храм, але асноўная зала цалкам згарэла ў 16 стагоддзі і была рэканструяваная ўсяго 50 гадоў таму. А вось адна з двух пагад дажыла да нашых дзён і з'яўляецца адной з самых старажытных драўляных пабудоў у свеце. Ну а калі стаміліся ад храмаў, дык вось вам імператарскі палац, не хухры-мухры. Хэйдзё, палац міру. Насамрэч, гэта гістарычная рэканструкцыя. Макет, але вельмі маштабны.
Нара была сталіцай Японіі з 710 па 784 гады. Зваўся горад Хэйдзёкё. Быў спраектаваны па кітайскай сістэмы шахматнай дошкі па ўзору танскай сталіцы Чаньэн, сучаснага горада Сіань. Пасля пераносу сталіцы ў Хэйян, сучасны Кіёта, палацавыя пабудовы або былі перанесены туды, або зніклі. Гэтае месца было забудавана для сельскай гаспадаркі. Раскопкі пачаліся ў 1970-х гадах, а маштабная рэканструкцыя пачалася ў 2000-х гадах. Вось там за маёй спіной гара Вакакуса. Чорная такая. Чаму чорная, я яшчэ раскажу. Ну як гара, 342 метры. Але ж яна іграе не апошнюю ролю ў культурным жыцці горада Нара. У студзені праводзіцца свята Ямаякі. Гэта значыць падпаленая гара. Манахі некалькіх храмаў праходзяць па парку з паходнямі, паднімаюцца на гару і падпальваюць восеньскую траву. Паглядзець на гэта прыязджае шмат людзей. Цырымонія сапраўды цікавая, але апошнія гады зразумела шмат абмежаванняў. Нам удалося зірнуць краем вока здалёк. Ёсць дзве версіі таго, як пачалася гэтая традыцыя. Па адной, манахі суседніх храмаў спрачаліся на рахунак тэрыторыі. Нехта не вытрымаў і ўсё падпаліў. Па другой версіі, так людзі адганялі дзікоў. Працягваем тэму агню ў Нары. Вось гэта Касуга Тайша, на гэты раз сінтаісцкі храм 8 стагоддзя. Ён таксама ўваходзіць у спіс ЮНЕСКА. У сам храм сёння мы папасць не змаглі, там зараз праходзіць традыцыйнае японскае вяселле, але ж гэта і не абавязкова. Храм унікальны тым, што тут знаходзіцца 3000 вось такіх ліхтароў. І толькі 2 разы ў год іх усе запальваюць. 2 тыдні таму якраз быў адзін з такіх дзён, свята Сэцубун. Але ж запальвалі толькі траціну і на саму цырымонію пускалі толькі па запрашэннях. Ну, ўсё і-за ўсім вядомай хваробы. Але не гэта добра. Храмы і традыцыі яшчэ лепш. Але ж давайце зараз зірнем на сучасную Нару. Гэта вакзал кампаніі GR. Такая сумесь буддыйскага храма і адміністратыўнага будынка таго часу. А пабудаваны ён быў у 1937 годзе. Але ж гэта былы будынак вакзала. А дзе сучасны? Напэўна, вельмі прыгожы. Усё ж такі 21 стагоддзе. Ага. А вось той склад і ёсць сучасная станцыя Нара. Ну, склад не склад, але ж прыгожых сучасных будынкаў у горадзе не так шмат. Але ж ёсць. Напрыклад, гэта канцэртная зала, якая, дарэчы, знаходзіцца насупраць вакзала. Таксама мне спадабаўся гэты будынак жаночага універсітэту. Тут вывучаюцца адны дзяўчынкі, можа таму ён і падобны да маленькага казачнага замка. Акрамя вакзала кампаніі GR, тут яшчэ ёсць станцыя лініі Кінтэсу. Архітэктура таксама не блізкая, але ж турысты ўжо зразумеюць, куды яны прыехалі. Шмат навігацыі. Можна па гэтаму QR-коду зразумець, куды ісці, але ж, на жаль, няма беларускай мовы. Нара горад вялікі, але ж стары. Не абавязкова ісці ў цэнтр, каб адчуць сувязь з гісторыяй. Тут паўсюль храмы, вузкія вулачкі і старыя дамы. Але чым бліжэй да цэнтра, горад становіцца больш
турыстычным. Туалеты, альтанкі, аўтобусныя астаноўкі – все гэта з традыцыйнымі дахамі. Ну і, канешне, паўсюль алені, алені. Олени, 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 олени. Карацей, вы зразумелі. А вось гэта ўжо не алень, а Сент-Акун. Хлопчык з аленевымі рагамі. Талісман горада Нара. Яго прыдумалі не так даўно, у 2010 годзе, але ж ён папулярны ўжо не толькі ў Нары. Вось такая Нара. Калі вам спадабалася, вялікі палец вверх, пішыце каменты, званочак. Каменты пішыце на сваёй роднай мове. Google мне ў дапамогу. Ну а пакуль.